Яны прыйшлі строем проста на могілкі. Людзі з павагаю расступіліся перад імі, далі дарогу да брацкай магілы, каля якой стаялі 13 свежых трун рознай велічыні. Партызаны стаялі, скінуўшы шапкі. Калі труны пачалі апускаць у магілу, партызаны паднялі вінтоўкі і аўтаматы, і 4 магутныя залпы рассеклі цішыню марознага дня, грозна пракаціліся над вёскай, ударыліся ў сцяну лесу і кароткім рэхам зноў пакаціліся ў бок Дняпра. Лясніцкі нахіліўся і падняў жменю жвіру, і ва ўрачыстай цішыні, нібы па камандзе, загучалі словы партызанскай клятвы. За спалёныя гарады і вёскі, за смерць нашых дзяцей, за катаванні, гвалты і здзекі з майго народу я клянуся помсціць ворагу жорстка, бязлітасна і няспынна, кроў за кроў, смерць за смерць. Людзі стаялі, слухалі гэту святую клятву над магілай без віны загінуўшых людзей, і сэрцы іх напаўняліся вялікай надзеяй і ўпэўнасцю.